Группа депутатов Верховного Совета Беларуси звярнулася до президента Александра Лукашенко с просьбой инициировать проведение республиканского референдуму по пытаниях об адносінах насельніцтва Беларуси до официальной символики з адначасовай абавязковай прапановай об прапрацоўцы новых символов Беларуси. А таксама по пытанию об наданні русской мове статусу другой державной мовы Республики Беларусь. Сярод тых, хто подписал гэтыя листы: Михаил Качан, Борис Гец, Леонид Привалов, Анатоль Новиков, Анатоль Вайтешек, Владимир Кулаков, Михаил Жуковский, Миколай Дементей, Иван Труса, усяго больш за 70 депутатов. Пресс-служба Народного руху Беларуси распаўсюдзіла паведамленне аб тым, што ў Маскве адбылося пасяджэнне міждзяржаўнай ініцыятыўнай групы прадстаўнікоў России, Беларусі, Украины и Казахстана, якая прыняла рашэнне аб падрыхтоўцы да ўдзелу ў зборы подпісаў для правядзення рэферэндуму аб уз'яднанні гэтых чатырох дзяржаў у адзіны эканамічны, палітычны і абаронны саюз на аснове культурна-гістарычнай спадчыны народаў. У ім гаворыцца, што ў апошні час у сродках масавай інфармацыі маюць месца факты скажэння міжнароднай, нацыянальнай і сацыяльнай палітыкі дзяржавы. Дапускаецца парушэнне заканадаўства Рэспублікі Беларусь, якія датычаць забеспячэння правоў грамадзян у адпаведнасці з канстытуцыйнымі паўнамоцтвамі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па забеспячэнні палітычнай стабільнасці, абароне правоў і свабод грамадзян пастанаўляецца. Першае. Адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у мэтах выканання заканадаўства ў дзейнасці сродкаў масавай інфармацыі унесці прапанову аб стварэнні наглядальнага савета пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь з удзелам у яго рабоце грамадскасці. Другое. За публікацыю матэрыялу пад рубрыкай «Пісьмо да прэзідэнта» неустаноўленага аўтара у Народнай газеце за 10 сакавіка 1995 года, які заклікае да насілля і грамадзянскага процістаяння вызваліць ад пасады галоўнага рэдактара гэтай газеты Сярэдзіча Іосіфа Паўлавіча. Па даных АТН у 15 гадзін пачаліся сустрэчы Александра Лукашенка з працоўным калектывам Народнай газеты. Сёння ў Мінску завяршыўся двухдзённы семінар кансультацыі па пытаннях эканамічнай палітыкі кіраўніцтва рэспублікі. У ім прыняла актыўны ўдзел прадстаўнічая дэлегацыя Сусветнага банка. І сам семінар. Інфармацыі Міністэрства замежных спраў Беларусі прэзідэнт Александр Лукашенко запрасілі ў Лондан, Парыж і Маскву для ўдзелу ва ўрачыстасцях з нагоды 50-годдзя вялікай перамогі. Афіцыйныя запрашэнні зроблены першымі асобамі Великабрытаніі, Францыі і Расіі. Землетрасенне сілай 5 балаў па шкале Рыхтара адбылося сёння раніцай на вялікай тэрыторыі цэнтральнай і заходняй Японіі. Паведамленняў пра ахвяры і разбурэнні пакуль не паступала. Сенат ЗША адобрыў прапанову аб спыненні супрацоўніцтва з Расіяй у галіне ядзерных тэхналогій у выпадку, калі Масква прапануе здзелку аб пастаўках 4 атамных праектараў у Іран. Папа рымскі Ян Павел II сустрэўся ў Ватикане з намеснікам прэм'ер-міністра Ірака Тарыка Азізам, які праводзіць новы раунд дыпламатычных кантактаў па пытанні адмены міжнародных санкцый супраць Ірака. Ёсць падставы меркаваць, што прадстаўнік Багдада знайшоў падтрымку Святого прастолу ў гэтым пытанні. Перадвыбарчая кампанія – экзамен для тых, хто прэтэндуе стаць народнымі дэпутатамі. А яшчэ гэта новы повод для журналістаў, якім сёння на прэс-канферэнцыі ў Верхоўным Савеце проста не хапіла месца расставіць перад выбарамі ўсе магчымыя акцэнты. Перамогай машыннага інтэлекту закончылася на 56-м ходзе шахматная партыя паміж грасмайстрам Геннадзем Сагальчыкам і суперкамп'ютарам «Парагон», якая адбылася ў Мэрылендскім універсітэце. Гульня працягвалася 7,5 гадзін, і за гэты час камп'ютар тройчы спыняўся з-за сур'ёзных збояў. Што тычыцца Сагальчыка, то ягоны інтэлект цэніцца вельмі высока, і са строю ён не выходзіў. Французскае міністэрства па ахове навакольнага асяроддзя выступіла з ініцыятывай правядзення агульнанацыянальных суботніка і нядзельніка пад лозунгам «Местовая чыстка». Ва ўсіх гарадах Францыі прыбіраецца тэрыторыя і вывозіцца смецце для перапрацоўкі. Міністэрства мае намер зрабіць суботнікі штогадовымі. Для Беларусі выдзелены грант у суме $1 000 000 для распрацоўкі праекта «Ахова біялагічнай разнастайнасці лясоў Белавежскай пушчы». У рамках праекта выконваюцца шматпланавыя даследаванні з прыцягненнем вядучых вучоных і спецыялістаў. Праектам прадугледжана і ўжо ажыццяўляецца закупка рознага абсталявання і матэрыяльных рэсурсаў для запаведнікаў і нацыянальнага парку.
Беларускі металургічны завод, што знаходіцца ў Жлобіне, супрацоўнічае з замежнымі фірмамі з моманту свайго заснавання. У апошнія гады, калі ён страціў сваіх галоўных спажыўцоў, усе намаганні калектыву былі накіраваны на тое, каб заходні рынак стаў асноўным. Сёння можна ўжо гаварыць аб некаторых істотных вынікаў для гэтай напружанай работы, сцвярджае наш карэспандэнт. Як вядома, рашэнне ўвайсці ў ОМС беларускі парламент прыняў у снежні мінулага года. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко мае намер 28-30 сакавіка наведаць найбольш пацярпелыя ад чарнобыльскай аварыі раёны Магілёўскай і Гомельскай абласцей. Дзеючы трэці блок Чарнобыльскай АЭС можа ўзарвацца ў любую хвіліну. Такое сцвярджэнне утрымліваецца ў сакрэтным дакладзе Еўрапейскага саюза, пра які паведаміла лонданская газета «Observer». Як устанавілі эксперты, нагрузкі на тэхнічны будынак у 5 разоў перавышаюць праектныя магчымасці. Аднак толькі што мы факсам атрымалі абвяржэнне гэтай інфармацыі, падрабязнасці ў нашым наступным выпуску.